Першая кропка візіту – малочна-таварны комплекс «Бальшавік». Тут змяшчаецца каля 950 галоў. З іх каля паловы – асноўны статак. Усе цэхі вытворчасці падзелены на секцыі, каб пазбегнуць змешвання жывёлы падчас даення. Зразумець, да якой з іх належыць тая ці іншая карова, можна па колеры яе ашыйніка. Средний удой у нас по данному комплексу 15 литров на одну голову. Да, у нас каждая секция разбита на 56 голов, потому что на доильной установке за раз мы можем доить 28 голов. То есть, чтобы одна секция 2 раза прошла, и все, не было смешивания и так далее. Наступныя на чарзе перадавыя тэхналогіі гаспадарак. З дапамогай эндаскопа прасцей вучыць маладыя кадры штучнаму асемяненню. Акрамя зручнасці для аператара, прыбор адлюстроўвае гінекалагічныя захворванні жывёлы и повышая эффективность работы до 99%. Не только показывает о том, куда попадать шприцом и вводится шприц без ввода руки, которые многие говорят, что рука устает, да? Но и плюс тому, что шприц попадает туда, куда следует. Семя вводит. В эндоскоп оснащен еще и такой функцией, как сбрасывается цифровка, сбрасывается ветврачу, делается фотографии и, возможно, сразу же передача на телефон. Удзельнікі семінара таксама абмеркавалі тэхналогію закладкі сенажу ў траншеі, добраўпарадкавання жывёлагадоўчых аб'ектаў і захавання біялагічнай бяспекі. Праграма завяршылася пленарнай часткай падвядзенням вынікаў работы за студзень-май по кожнаму з раёнаў. По животноводству в целом валовая продукция сложилась на уровне 105,5%. Значит, 108,8% имеем по продукции выращивания в животноводстве. Это крупнорогатый скот, это выращивание свиней и птицы. Что касается молока, значит, по молоку с начала года у нас по производству молока 98,8%, немножко не догоняем прошлый год, но я думаю, что в течение месяца-двух мы должны выйти на положительную динамику. Прыярытэт гаспадарак зараз – аптымізацыя працэсаў кармлення, дакладнае выкананне тэхналогій і правільна выбудаваны рацыён. Першы намеснік старшыні аблвыканкама Дмітрий Петражыцкі даў даручэнне актывізаваць нарыхтоўку кармоў па ўсёй вобласці. Таксама неабходна паскорыць рамонты кормаўборачнай тэхнікі. Алеся Заяц, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».